Припынак. Пункт падрыхтоўкі вагонаў. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Брэст-Сельбуд. Припынак. Брэст-Сельбуд. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Вадаканал. Припынак. Вадаканал. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Аўтабаза сувязі. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разавыя праязныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Припынак. Аўтабаза сувязі. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Вуліца Чарнянская. Припынак. Вуліца Чарнянская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Абсерваторыя. Припынак. Абсерваторыя. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Карасёва. Припынак. Карасёва. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Баброва. Припынак. Баброва. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Республиканская. Уважаемые пассажиры, безбилетный проезд и передача талонов обращается для автобусного парка с существенными убытками, а значит, не дает ему возможность обеспечить нормальную работу общественного транспорта. Прежде чем передавать или принимать из чужих рук использованный талон, задумайтесь, на обмане далеко не уедешь. Припынак. Республиканская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Міцкевіча. Аўтобус рухаецца па маршруту нумар 7. Припынак. Міцкевіча. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Савецкая. Припынак. Савецкая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Завод газаапарат. Канцавы прыпынак. Падрыхтуйце праязныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Припынак. Завод газаапарат. Канцавы прыпынак.